Ці Кітай робіць стаўку на Александру Лукашэнку? Навошта ў Менск прылецеў віцэ-прэм'ер ураду ў Пекіне? Ці ўжо ў гэтым годзе расейцы плануюць уцягнуць Беларусь у канфлікт супраць дзяржаваў НАТО? Як Ціханаўскай удалося сустрэцца з палітычным кіраўніцтвам усіх самых важных еўрапейскіх дзяржаваў за адзін дзень? Пра гэта мы сёння паразмаўляем у праграме «Пра свет». З вами Сергей Пелеса. Вітаю вас на Белсаце і пачынаем. А со мной у студии уже мой коллега Дмитрий Мицкевич. Дима, привитание. И Олесь Казак. Добрый день. Выкладчик, политолог и адмысловец у галіне бяспекі. У Менск учора нечакана прилетел четвертый вице-премьер Державного Совету Китайской Народной Республики. Ну, Державный Совет – это таки урад, так? Лю Годжун наведаў Швейцарию, где удзельнічаў у нейкім саммите АНУскім в Женеве, и по дорозе со Швейцарии, с Женевы, мы сегодня со Дмитром проверяли, прилетел у Менск, так? Олесь, твоя версия, откуль вось такая нечаканая посадка китайского высокого чиновника у Менску по дорозе со Швейцарии додому? Цалкам магчыма, што гэта працяг спробаў дамаўляцца, працяг спробаў рэжыму Лукашэнкі ў гэтую шматвектарнасць, пра якую апошнім часам даволі моцна мараць, і гэта відавочна пэўная зацікаўленасць Китая таксама ў гэтым жа. Зміцер, маршрут китайскага чыноўніка, віцэ-прэм'ера ўрада Китаю Лю Годжуна выглядае арыгінальна. Самалёт са Швейцарыі не палецеў наўпрост у Менск. Мы ведаем, што пасля таго, як затрымалі над беларускай прасторай самалёт РНР з Романом Пратасевічам, увялі санкцыі, так, і няма паветранага спалучэння Беларусі з Еўропай. Аднак гэты самалёт маглі б тэарэтычна прапусціць. Кітайскі самалёт не палецеў праз Польшу ці праз Літву кароткім шляхам, а праз Нямецчыну, Балтыйскае мора і Латвію. І пасля гэтага прыземліўся ўчора ў Менску. Ці ў цябе ёсць нейкае тлумачэнне, чаму вось менавіта так гэты маршрут мог выглядаць? Зноў жа, тут, думаю, пытанне, з кім прасцей было дамовіцца. І верагодна, што якраз такі немцы там падобныя не асабліва і цікавіліся, тому што ў любым выпадку там праз іх гэта мусіла ляцець. А вось ужо ў Латвіі там, я думаю, засталіся все ж такі і сувязі. Ну і плюс зноў жа для іх не патрэбна было проста лішнія праблемы ствараць. Да? Я думаю, што там няма настолькі жорсткай пазіцыі, што вось мы зараз там будзем перакрываць весь кісларод магчымы там рэжыму Лукашэнкі. Ну і тым больш, што все ж такі стасункі з Кітаем трэба захоўваць. Да? І таму падобна тут як бы самы просты варыянт без лішніх нейкіх зрухаў. Плюс, што цікава, што гэтая пасадка адбывалася, як мы з табой таксама правяралі, без асаблівай патрэбы, паколькі без дазапраўкі гэты самалёт мог далецець да Кітая. Тут вось што цікава, што ён все-таки ў Менску прыземліўся, значыць, адмыслова хацелі паразмаўляць. То бок не то, што там, ну, вот трэба дазаправіцца і пры аказіі там дай да Лукашэнкі зайду. А значыць, адмыслова все ж таки спыніліся і, падтрымліваецца, пераначавалі для таго, каб гэтую сустрэчу правесці. Гэта не некалькі гадзінаў, гэта учора в абед яны прилетелі, вечар і сённяшні дзень, так? І важна то, што, значыць, размовы былі сапраўды па справе, паколькі паказалі вельмі мала. Так. Але ёсць цытаты. І вот зараз мы будем каментаваць то, што Лукашенко заявіў. Я бы сказаў, што Лукашенко, ну, то, што ён заявіў, гэта такі ціхі крык пра дапамогу. Дапамажыце, але не вельмі гучна, закамуфлявана. Зразумела, што заявы Лукашэнкі прасцей расшыфраваць, чым заявы кітайскіх камуністаў. Яны заўсёды вельмі завуаляваныя. А мы все-таки спецыялізуемся на аналізе таго, што заявляў Лукашенко. Вось што ён заявіў. Лукашенко заявляў пра праблемы в дачыненнях з Китаем. Цитую. Лукашенко констатовал, что на всепогодном пути, всенадворьевый шлях, это что это такое? Это сяброўства некая, форма сяброўства, да? Так вось на гэтым усепагодным шляху заўсёды ёсць некаторыя складанасці і цяжкасці. Але в дачыне з Китаем іх зусім не шмат. Да нашага задавальнення такіх праблемных пытанняў у нас амаль няма, але ёсць жаданне рухацца далей. І я ўпэўнены, што тыя кантракты, якія мы хацелі бы рэалізаваць, будуць
рэалізованы, каб мець сур'ёзныя стратэгічныя дачыненні, кантракты, якія мы б хацелі рэалізаваць. То есть ёсць нейкія кантракты, якія не рэалізуюцца. Ёсць стратэгічныя дачыненні, которые не зусім працуюць, не напоўніцу. Алесь, в чым праблема? Перадусім лагістыка. Беларусь вельмі істотны пункт на мапе для Кітаю у межах іх тарговых шляхоў, між іншым таксама. І, напэўна, гаворка ідзе пра забавязанні, між іншым, у дачыненні у пытаннях лагістыкі, бо гэты калідор магчымасцяў, транспартных магчымасцяў, ён даволі моцна звузіўся у сувязі з сітуацыяй у рэгіёне. З-за расійскага нападу на Украіну Украіна не можа абслугоўваць цягнікі сваёй чыгункай з кітайскімі таварамі. Таму фактычна застаецца толькі Беларусь, і з гэтым трэба працаваць, улічваючы тое, што яшчэ перад уварваннем таксама адбывалася адпаведная разбудова інфраструктуры і падрыхтоўка базы да гэтага. Той бок, тут гаворка пра тое, што планавалася, але не зрэалізавалася. Да. Перад уварваннем маецца на ўвазе адкрытая агрэсія Расіі супраць Украіны. Увосень 21 года, калі па поўнай праграме уже мігранты штурмавалі польскую мяжу і межы дзяржаваў Балтыі, Лукашенко прыняў дырэктыву нумар 9. Стратэгічны дакумент, які апісвае планы разбудаваць дачыненні з Кітаем. І там быў фантастычны план збудаваць чыгунку, новую лінію чыгункі з Менска да мяжы з Польшай, еўрапейскай шырыні. То бок Менск мог бы стаць такім цэнтрам, хабам, перевалкі ці там монтажу кітайскіх тавараў. Ну, прыклады ёсць, Белджы, да? І в Менску гэта все б загружалася в цягнікі па еўрапейскай калеі і без замены кола ў Берасці ішло б на захад. Да гэтага года, вось да 25 года, меліся апрацаваць гэты праект. Не апрацавалі. Ці гэта не ёсць тое, пра што кажа Лукашенка, і менавіта з кітайскага боку з гэтым праблема. Чаму? Дмітр, у чым праблема? Падобна праблемы з лукашэнкавага боку, паколькі все ж такі санкцыі, паколькі няма палітычнай стабільнасці. Ну, зноў жа, Кітай проста не ведае, а што там далей будуць з ім рабіць. Кітай не мае ўплыву на тое, як Крэмль будзе ўплываць на Лукашэнку, умоўна кажучы, ці не прыдумаюць яны зараз нейкі новы віток агрэсіі, альбо яшчэ штосьці, што перакрое цалкам. І тут, што яшчэ цікава, чамусьці за апошні час мы ўвогуле не бачым гэтай рыторыкі, якая была раней, вось гэтага словазлучэння «жалезныя браты». Таму што кітайцы яго вельмі любяць увогуле всялякія такія знакі, там вот сімвалы, і вось у іх увогуле в іхняй дыпламатыі ёсць такая дэфініцыя «жалезныя браты». Так вот, жалезных братоў у іх всего два – Беларусь і Пакістан. І калі з Пакістанам зразумела то, што ў іх стратэгічныя стасункі развіваюцца і там все добра, то цяпер з Беларусю там увогуле не все добра. І тут бачна то, што і з кітайскага боку ёсць незадаволенасць. І таму, верагодна, Лукашенко якраз узгадвае, што ну вот у нас ёсць цяжкасці, трэба нейкім чынам вытлумачыцца. Так. Можа быць, ён кітайцам спрабуе прадаць вось гэтую байку, што ну это ж глядзіце, это ж еўрапейцы все тут санкцыі нейкія ўводзяць, а я ўвогуле не вінават. Так. Вот, і падобна такі падыход, але бачна то, што незадаволеныя гэтым абодва бакі. Толькі хто на каго будзе ціснуць, тут, мне здаецца, верагодна, што хутчэй кітайцы будуць Лукашэнку нейкія умовы выставляць. Ну, кітайцы могуць умовы выставляць, але міграцыйным крызісам все-таки кіруюць з Масквы. Таму у Лукашэнкі няма вельмі шмат тут карт у гэтай гульні, як бы Трамп выразіўся. Калегі, мы яшчэ працягнем нашу размову, так, і закранем яшчэ інтарэсы Кітая, але перад тым прапаную паглядзець наш сюжэт. Сюжэт пра тое, ці ўцягнуць Беларусь у канфлікт супраць НАТО ўжо гэтым летам. У выпадку перамір'я паміж Украінай і Расіяй пагрозы для Еўропы толькі ўзрастуць. Ананімныя крыніцы ў спецслужбах НАТО і Еўропы заяўляюць, што Расія можа атакаваць краіны Балтыі або Польшу праз Беларусь. Эксперты называюць сумесныя беларуска-расійскія ваенныя вучэнні «Захад-2025» прыкрыццём для такога ўварвання. Напярэдадні вучэнняў, якія пройдуць восенню, Беларусь наведаў міністр абароны Расіі Андрэй Белавусаў. Лукашенко адрапартаваў, да вучэнняў гатовы. Падрабязней у матэрыяле Насты Іліной. Да беларускага галоўнакамандуюча прыехаў міністр абароны Расіі Андрэй Белавус. Ён прывёз падарунак ад Пуціна набор савецкіх ордэнаў. Што праўда, муляжы, і нагадаў пра шчыльнае вайсковае супрацоўніцтва. Паводле дамовы аб гарантыях бяспекі, якую Лукашенко падпісаў летась, Расія атрымала права размяшчаць на беларускай тэрыторыі ядравую зброю і рэагаваць на любую вонкавую пагрозу. Нямецкае выданне «Білд» папярэджвае заходняга чытача, вось
Пуцінскія вучэнні «Захад-2025» могуць быць скарыстанай Расіяй для перакідвання войскаў Беларусі, нападу на одну з краін НАТО, што мяжуе з Беларуссю. К учениям мы готовы, ничего ни от кого не скрываем. Мы действительно демонстрируем открытость, что эти учения наши и носят оборонительный характер. И ни на кого мы нападать не собираемся, как некоторые там думают. Но это их дело. Пусть думают. Аднак 3 гады таму таксама здаваліся неверагоднымі прагнозы, што Расія нападзе на Украіну. Адным з першых сцэнароў нападу публікавала выданне «Білд». Калі цяпер разглядаць версію удару па краінах НАТО, гаворка ідзе, імаверна, пра Сувалкскі калідор, зноў сцвярджае «Білд». І тут паўстае пытанне, хто можа апынуцца ў больш складанай сітуацыі – Польша ці Літва. Для стран Балтии даже большая угроза, поскольку таким образом сухопутно страны Балтии будут отрезаны от Польши, от логистики. Перемирие в Украине, что позволит Российской Федерации, не неся серьезных потерь личного состава и техники, восстанавливать боеспособность подразделений, продолжать мобилизацию. У них сегодня, на секундочку, в месяц мобилизация составляет почти 40 тысяч человек каждый месяц. И представим себе, что год они не будут терять 35, 40, 45 тысяч личного состава в Украине. Сейчас в Украине находится 650 тысяч сухопутных войск российских оккупационных подразделений. Через год при нулевых потерях, минимальных, скажем так, не нулевых, минимальных потерях, это 1 200 000. Калі Пуцін у 2022 годзе напаў на Украіну з групоўкай у 180 тысяч чалавек, то уявіце сабе, што будзе, калі ён атрымае армію звыш мільёна. Асабовы склад у 1 200 000 чалавек трэба забяспечваць, карміць, прасцей яго пусціць у расход. Да таго ж, гаспадарка Расіі даўно працуе на вайсковы лад. Ракеты, боепрыпасы будуць працягваць вырабляць. Не нужна миллионная армия для того, чтобы прорубить Сувалский коридор. России будет достаточно группировки примерно в 150 тысяч, плюс-минус там 20-25%. Ну, в среднем это 150 тысяч ударная группировка в Беларуси, в районе Гродно, для прорыва по Сувалскому коридору Калининградской области. Этого количества будет достаточно, при этом им будет достаточно около 500 танков. При этом осложнение для Польши будет заключаться в том, что именно по этому направлению большое количество гражданских лиц будет стараться покинуть северо-восточную часть Польши. Те же самые Сувалки и так далее. И бегство по основным артериям, логистическим артериям будут затруднять логистику обеспечения войск. Наколькі сур'ёзна ў Літве ставіцца да магчымасці нападу з тэрыторыі Беларусі ў выпадку, калі вызваляцца расійскія войскі, якія цяпер задзейнічаныя ва Украине? Чтобы Россия начала нападение на Литву, нужны несколько факторов. Во-первых, это не только на Литву напасть, также нужно напасть и на Латвию, так как там одно из направлений. Также, чтобы напасть на Литву, ты должен напасть, или Россия должна начать нападение на Польшу. Но мало того, чтобы начать нападение на Латвию, Литву и Польшу, тебе нужно вывести Балтийский флот в Балтийское море. А в этом случае ты должен оккупировать оба берега Финского залива, то есть Финляндию и Эстонию. А это значит, что ты уже должен начать войну с 5 странами. Гучныя заявы, што Расія можа напасці на ўсходні фланг НАТО, могуць быць інфармацыйнай атакай. Гэтак Расія спрабуе выгандліваць больш выгадную пазіцыю падчас перамоваў з Украінай. Прынцып тут хутчэй наступны: абвастрыць сітуацыю і паставіць еўрапейцаў, уласна кажучы, ну і Злучаныя Штаты, увогуле НАТО перад выбарам. Ці вы прымаеце нашыя умовы, якія мы вылучаем, і тады мы зможам дамовіцца. Калі вы не прымаеце нашыя умовы, ну тады вайна, а вайна гэта значыць паводле сённяшняй расійскай дактрыны нават і выкарыстанне ядзернай зброі. Відавочна, Дональд Трамп сваім ізаляцыянізмам адкрыў скрыню Пандоры. Еўрапейцы амаль сам-насам мусяць стрымліваць Пуціна. Гэта адзін з апакаліптычных сцэнароў, але да якога трэба рыхтавацца ўжо цяпер. Так,
Зміцер, ну вось наколькі ты думаеш рэалістычны такі сцэнарый, што ўжо сёлета і то яшчэ летам расейцы могуць пачаць канфлікт з НАТО, бо ясна, што мы в гэтай студыі гаворым пра гэта ледзь не кожны тыдзень, што такая верагоднасць ёсць. Яна будзе функцыянаваць бліжэйшыя некалькі год, але гэта хутчэй за ўсё не адбудзецца заўтра, так? Нема расійскай групоўкі для гэтага. Аднак вось Більд, той Більд, который пісаў у снежні за 2,5 месяца да ўварвання Расіі ва Ўкраіну, ён пісаў сцэнар, мапу апублікаваў. І гэта мапа спраўдзілася на 90%. Ён піша, што вот летом уже будзе нешта такое, што будзе нейкая агрэсія Расіі супраць НАТО з тэрыторыі Беларусі. Наколькі гэта рэалістычна? Гэта цалкам рэалістычна. Пытанне ў тым, які сцэнар яны выберуць, таму што ў расейцаў уже таксама там некалькі, яны глядзяць, што яны будуць рабіць, зыходзячы з кан'юнктуры. І таму падобна, што не тое, што там буйнамаштабная атака цэлым фронтам. Я не думаю, што яны будуць так рабіць. Хутчэй за ўсё, калі яны заплануюць рэальна атакаваць краіны Балтыі, то яны, па-першае, выкарыстаюць перавагу ў паветры. Тое, што ў краінах Балтыі няма такой супрацьпаветранай абароны, якая зможа нівелізаваць перавагу Расіі ў паветры. Яны проста з паветра знішчаць все, што можна. То бок, ну, там в першы літаральна дзень. То бок у іх хопіць агнявой моцы для того, каб нанесці рэальна вялікі ўрон, калі в гэты ж дзень не будзе прынятае рашэнне аб адпаведным адказе, калі не падымуцца самалёты іншых краін для таго, каб на дапамогу краінам Балтыі прыйсці. А расейцы якраз на гэта і разлічваюць. Гэта першае. А другое, яны выкарыстаюць зноў жа штурмавікоў сілы спецыяльных аперацый для таго, каб заняць нейкія рэгіёны. То бок для іх будзе важна проста, калі будзе наносіцца гэтая параза з паветра, для іх будзе важна зайсці хутка і засталбіць за сабой нейкія ключавыя рэгіёны. То бок ключавыя тэрыторыі дзеля таго, каб пасля сказаць, ну а цяпер давайте паспрабуйце нас адтуль выбіць. Алесь, твоя версія вось да гэтага пытання, наколькі рэалістычны такі сцэнарый, што ўжо так хутка гэта можа адбыцца, мы не гаворым хутчэй пра нейкае поўнамаштабнае ўварванне, але нейкі там канфлікт, гібридны ці лакальнага маштаба, але з такім акцэнтам, так, вось, з такім акцэнтам, вось зараз скажу якім. Наколькі НАТО ўвогуле, і асабліва вось гэтай дзяржавы на ўсходнім флангу, гатовыя да таго, што робіць Расія ва Ўкраіне? Я маю на ўвазе масаваныя атакі ударнымі дронамі і ракетамі. Тут самае першае і самае, мне падаецца, важнае, вельмі лёгка абмяркоўваць пытанне магчымага апакаліпсісу. Гэта вельмі файна. І я разумею, але я пра пэўнае перагібанне. На дадзеным этапе не назіраецца такая моцная падрыхтоўка, але з іншага боку закладаецца пытанне, а адкуль ідзе такая інфармацыя, адкуль такі алармізм? Усё вельмі проста. Менавіта з-за таго, што ўварванне паўнамаштабнае ва Ўкраіну распачалося, можна сказаць, з вучэнняў, гэта па-першае, і па-другое, што няма на дадзеным этапе ніякага крэдыту давера адносна Расійскай Федэрацыі, яе там дэкларацыі і гэтак далей. То бок Захад папросту баіцца вучэнняў усіх расійскіх тэрыторый Беларусі і на всякі выпадак алярмуюць эксперты і генералы. Я б не быў так перакананы і не ставіў бы такі тэзіс, але, безумоўна, з мінулага досведу падобныя вучэнні выклікаюць вельмі вялікае занепакаенне. І гэта, ну, насамрэч, на жаль, але стала нармальнасцю на сённяшні дзень. Што адносна таго, як прыгатаваныя краіны НАТО да магчымай атакі, пытанне ёсць да паветранай абароны, але, між іншым, ёсць пытанне да таго, у якой форме, у якім фармаце падобная атака можа адбывацца. Калі мы будзем звужацца выключна да гібриднага ўздзеяння, то гібриднае ўздзеянне ўжо адбываецца на сённяшні дзень. Прыкладам таму з'яўляецца пацверджанне спадара прэм'ера Туска адносна падпальвання гандлёвага цэнтра. Гэта нішто іншае, як гібриднае ўздзеянне. Калі мы кажам пра канвенцыянальныя метады, звычайным разуменні таго, як адбываюцца вайсковыя канфлікты, то на дадзеным этапе я б гэта ўсё яшчэ ацэньваў як даволі нізкі, але пры тым усім вельмі істотным з'яўляецца пытанне формулы магчымага перамір'я, якое так даволі інтэнсіўна лунае ў гэты апошні час. Простае пытанне ў тым, што куды падзець усё гэтае войска сфарміраванае. Але
мне здаецца, няма мовы сур'ёзна пра нейкае перамір'е. Перамір'е это то, што Украіна хоча, і то, чаго хоча Трамп, мы ўсе, увесь цывілізаваны свет. Але Путін не хоча ніякага перамір'я. Дык як можна сур'ёзна размаўляць пра то, што вызваліцца сотні тысяч жаўнераў? Гэтыя жаўнеры занятыя і будуць занятыя ва ўкраіне. Тады гаворка пра тое, што зноў жа, як гэта кажа Більд, або адбудзецца перамір'е і гэта падвысіць рызыку магчымай атакі, і гэта абгрунтоўваецца менавіта тым, што вызваліцца вельмі вялікі кавалак войскаў, які дэмабілізаваць не тое, каб ёсць магчымасць, бо гэтым трэба вельмі моцна займацца, шукаць новае месца працы, і новыя канфлікты ўнутры ў грамадстве з'явяцца, і гэты патэнцыял трэба ім скарыстацца. Або калі мы кажам, што ва ўмовах таго інтэнсіўных баявых дзеянняў, якія адбываюцца зараз, трэба сфарміраваць яшчэ адну баявую групу, яшчэ некалькі новых баявых групаў да падобных дзеянняў. Зміцер, як ты думаеш, вяртаючыся да візіта гэтага віцэ-прэм'ера ўраду Кітая, так? Ці кітайцы могуць быць занепакоены такімі планамі? Бо яўна бачна, што Расія перашкаджае Кітаю карыстацца беларускім калідорам транзітным на захад, падтрымліваючы міграцыйны крызіс, не дазваляючы Лукашэнку яго неяк залагодзіць. Зрэшты, Лукашэнка асабліва-то і не прабуе, так? Палепшыць дачыненне з Польшай ці з Літвой. Вось ці няма адчування такога, што размовы Лукашэнкі з кітайскім віцэ-прэм'ерам маглі тычыцца і гэтага, што вось Расія на нас цісне, она нас кантралюе. Так, мы саюзнік Расіі, мы ваш партнёр, але паўплывайце неяк там на расейцаў, каб яны нас моцна не ціснулі. Дапамажыце нам з гэтым, бо я не даю рады сам. Тэарэтычна і такія размовы маглі быць, але тут пытанне, у чым Кітай стратэгічна зацікаўлены. Ці ён Абышоў транзіт. А тут вот пытанне, таму што ці Расія можа кампенсаваць Кітаю адсутнасць гэтага транзіту. Таму што Кітай-то атрымлівае ад Расіі танныя энерганосьбіты, а калі Расія ўвяжацца ў яшчэ большы канфлікт, то яе залежнасць ад Кітаю яшчэ больш узрасце. І тут пытанне, што для Кітая больш важна, таму што зноў жа займець большы ўплыў на Крэмль, большую Запярэчу табе, Зміцер. Мне здаецца, што поўнае падпарадкаванне Расіі і Беларусі гэта ўзмацненне Расіі, якое не ў інтарэсе Кітая. У інтарэсе Кітая гэта аслабленне Расіі, так, але не ўзмацненне. То бок захаванне суверэнітэту Беларусі абмежаванага, так, пад парасонам Расіі, але з гарантыяй кітайскіх інтарэсаў. Так, а фармальна так жа і будзе. Тут жа ніхто не кажа аб тым, што зараз там Беларусь далучыць. Просто калі Расія распачне сваю чарговую авантуру, прытым зноў жа, это ж можа быць таксама гібридным чынам. Для таго, каб, скажем так, перашкодзіць механізму НАТО рэагаваць. Калі, напрыклад, расійскія жаўнеры ў форме ўзброеных сілаў Рэспублікі Беларусь, гэтак званых, напрыклад, зайдуць на тэрыторыю Латвіі. Бабах! І ўжо, карацей, в механізме прыняцця рашэння ў НАТО, а што рабіць? Ёсць праблема. Да, таксама вот гэта... Міцер, мы мусім тут коску паставіць і перайсці трошкі да іншай тэмы, бо Лукашенка перад спатканнем з высокім кітайскім чыноўнікам і пасля гэтага спаткання вельмі моцна ўзяўся за сваіх чыноўнікаў. Так? Лукашенка адпраўляе чыноўнікаў шукаць золата ў смецці. Амаль паўгода Беларусь праіснавала пад лозунгам году добраўпарадкавання, і толькі цяпер Лукашенко ўзяўся за смецце. Прычым запэўнівае уласнымі рукамі. Мала таго, што трэба фактычна навесці парадак, ды гэта яшчэ і манетызаваць. Самае цікавае, што чыноўнікі нібыта придумалі як. Давайте послухаем. Но возобновляемые вторичные ресурсы – это наше золото. Прадаць усё, што добра і кепска ляжыць. Цяпер галоўная стратэгія для экалагічных службаў Беларусі. Ніводны бетонны кавалак з безгаспадарнага савецкага будынку не мусіць наўпрост валяцца. Месца яму ў падсыпцы на дарозе. Смецце з прыдамавых тэрыторыяў таксама варта прыбраць да рук, кажа Лукашенко. Разруха не в клозетах, а в головах. Адкуль такія глыбокія пазнанні ў смеццевым пытанні простага беларуса, кажа, час ад часу інспектуе тэрыторыю на ўласным самаходзе. Ко дню рождения подарили не за государственный счет. Вот я и объезжаю, смотрю поля, смотрю, как вы там хозяйствуете. Бардак полный. Не стае ў Мінскім раёне кантэйнераў для асобнага збору адкідаў. Таксама высновы асабістай інспекцыі Лукашэнкі. Если кто-то сомневается в этом, могу отвести и показать. Рядовой белорус ощутил какие-то изменения хотя бы в своем поведении
при сортировке бытовых отходов или использовании бумажной упаковки. Краіну сёлета трэба вылезаць, дадае Лукашенко. Недарма ж 2025 год добраўпарадкавання. Што тычыцца бытавога смецця, тут Лукашенку наўпрост непрыемна яго бачыць, а вось прамысловыя адкіды мусяць пераўтварыцца ў капейчыну ў кішэні. 11 гадоў таму мелі той жа самы дыялог, скардзіцца менскі дыктатар. Кого посадили? Тебе что, непонятно, что мы миллиарды рублей теряем, закапываем в этот мусор? Швейцарыя вунь як абагачаецца на пераапрацоўванні адкідаў. У міністра прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя бізнес-план ужо паспеў. Што праўда, на прыкладзе Расіі з прамысловых адкідаў, менавіта з фосфагіпсу, будуць здабываць рэдказямельныя элементы. В одной тоне фосфогипса находится, если ее разложить по килограммам, порядка 80-84 килограмм искусственного гипса, который сегодня производится в Российской Федерации, который по своим характеристикам где-то даже лучше, чем природа. Вырашыць праблему адкідаў агулам Масляк прапановвае да 2040 году. Да гэтага часу Мінпрыроды знізіць узровень агульнага смецця на 90%, абяцае чыноўнік. Сколько правительств сменится еще, и президентов в том числе. Чакаць 15 гадоў Лукашенко не можа. Часткова праблему мае вырашыць смеццеапрацоўчы завод, які будуецца пад Менскам. Ён таксама будзе даваць і РДФ паліва. Прамысловыя і бытавыя адкіды маюць перайсці пад адзіны кантроль. Так, ну тут Лукашенко традыцыйна ператрахіваў чыноўнікаў, а сёння зноў іх ператрахіваў, пераставляў месцамі. Ягоная улюбёная забава, так? І хочу вас запытаць ваше меркаванне пра гэтай перастаноўкі, бо мне кінулася ў вочы то, што Наталью Петкевич ён прызначыў на пасаду віцэ-прэм'ера, як так бы мовіць, займацца рэальнай палітыкай. Гэта такая шэрая кардынальша, калі можна так сказаць, так? Другая, третья асоба ў дзяржаве была ягоная прэс-сакратарка, але Наталья Петкевич вядомая тым, што гэта жанчына, якая шмат год пражыла ў ЗША. Не гледзячы на тое, што была пад санкцыямі ЗША. Яна была ну, скажем так, жонкой дыпламата, так? У ЗША жыла Петкевич, але не ў Расіі. Ці гэта агулам як бы добрая навіна для Беларусі ці не? І агулам, што вы думаеце пра вось гэтай перастаноўкі? Алесь. Для Беларусі ці для рэжыму тут даволі адкрытае пытанне. Але па вялікім рахунку прызначэнне такой асобы гэта мы зноў жа вяртаемся ў пытанне спробы шматвектарнасці. Беларусь надта моцна залежная і інтэграваная менавіта ў тую ж эканоміку і залежць ад прамых інвестыцый ад Расійскай Федэрацыі, што стварае гэтую прамую залежнасць, а відавочна пагрозу для самога рэжыму Лукашэнкі. І таму ёсць пэўныя спробы навязвання нейкіх кулуарных кантактаў, пошуку людзей з пэўным досведам, каб спрабаваць неяк размаўляць, магчыма, не публічна. Зрэшты, пра што сведчаць розныя вызваленні палітвязняў і абмены, а таксама візіты. Лічыцца, што гэта справа, это вынік дзейнасці Натальі Петкевич, так? Не, я не буду казаць, што гэта вынік яе дзейнасці, афіцыйна, неафіцыйна, не, я пра гэта не кажу, але тым не меней гаворка менавіта пра спробу, пра падбор кадраў, які больш будзе адпавядаць гэтаму кірунку, гэтай стратэгіі, бо гэта стратэгічны падыход менавіта, і зараз вось фарміруюцца кадры для дасягнення сваіх мэтаў. Зміцер, чаму зноў Лукашенко не перастаўляе сілавікоў? Па-за выключэннем спадара Вакульчыка, гэта былы кіраўнік КДБ, які цяпер пайшоў на цывільную пасаду, але сілавікоў не чапае. Ані Вольфовича, ані Хрэніна. Я думаю, то, што ён, па-першае, у сілавікоў так званых не так шмат цяпер засталося кадраў, якіх можна кудысьці павысіць насамрэч. Плюс там увогуле, я не думаю, што ёсць жаданне нейкім чынам парушаць тую канструкцыю, якая ўжо пабудаваная. То бок яна, мне здаецца, не такая моцная, каб зараз яе яшчэ там хістаць, там штосьці перастаўляць. Я б яшчэ звярнуў увагу на адно прызначэнне, на тое, што Перцава прызначылі намеснікам кіраўніка адміністрацыі, бо вось гэта вельмі важны момант, значыць, Лукашэнку падабаецца тое, як ён працаваў на пасадзе міністра інфармацыі. І значыць, тое, што робіцца в інфармацыйным полі, яго цалкам задавальняе. Вось што гэта нам таксама важна. Акцэнт на прапаганду.
Коллеги, великий дякую вам за ваши комментарии. Со мной был в студии Олесь Казак, адмыслоўца у сферы бяспекі. А Змітер, ты ще з нами застанешся. А пакуль што перейдем до іншай тэмы. У працяг спробаў Лукашэнкі навязаць дачыненні з дзяржавамі глобальнага поўдня. Сюжэт пра таямнічыя справы рэжыму у дзяржаве Аман. Менскі дыктатар прывітаў наследнага прынца Аману ў Менску. Дамовіліся яны пра турызм і гандаль. Асаблівыя спадзевы Лукашенко выказваў на карыстанне марскімі партамі ў Амане. Гучыць загадкава. Паспрабавалі разабрацца, што менавіта ён хоча адтуль атрымаць. Какие лица все знакомые. Аманскаму прынцу асаблівая пашана. Зіязіна Бейхальтама Аль-Саіда вітаюць адразу два Лукашэнкі. Ніколя, ён для іншых прыёмаў, толькі Віктар. Наследнага прынца, які на радзіме яшчэ міністр культуры, моладзі і спорту, Лукашенка сярэдні сустракаў як кіраўнік Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі. Вы нам очень интересны по многим направлениям. Напрамкі, вядома, не спартыўныя, турызм, сельгаспрадукцыя, пералічвае Лукашенка, але галоўныя парты. Іх у Амане разам з марскімі тэрміналамі 16. На адным з іх Лукашенка пабываў летась. Пасля экскурсіі ад самога султана яшчэ год марыў пра развіццё эканамічнага партнёрства. Передайте ему самые добрые, теплые пожелания и скажите ему, что я его жду в Минске. Конечно, я его хотел зимой в Минск затащить, но как-то не получается зимой. А желательно, чтобы он в зиму приехал к нам. Прынц перадае вітанні і дамаўляецца пра далейшае падтрыманне стасункаў. На гэтым афіцыйна ўсё. Пытанне партоў не раскрытае. Але вось некалькі варыянтаў, як менавіта Лукашенка хацеў бы іх выкарыстаць. Напрыклад, як альтэрнатыву балтыйскім партам, праз якія збольшага ішлі цяжары, асабліва з калійнымі ўгнаеннямі. Месцазнаходжанне Аману вельмі выгоднае для выхаду на рынкі бліжняга ўсходу, Азіі і Афрыцы. Гэта гандлёвы калідор поўдзень-поўнач, тлумачыць кандыдат гістарычных навук Яўген Красулін. Гэта тое, праз што, вось, скажам, з тэрыторыі Расіі, гіпатэтычна праз Азербайджан, праз Іран ідзе плыня грузаў, потым Аман, потым Афрыка, потым Індыя, потым паўсюль. Вось, уласна кажучы, гэта такі ключавы пункт, якім карыстацца, канечне, было б вельмі карысна для ўсіх бакоў. Прапанаваць Беларусі асабліва няма чаго. Набор стандартны. Мяса, малочка, прадукты, перапрацоўкі, дробныя прамысловыя вырабы. Але ёсць яшчэ адзін істотны для рэжыму Лукашэнкі кірунак. Аман вельмі добрае месца, якое таксама можна выкарыстоўваць для прасоўвання сваёй зброі на міжнародныя рынкі. У першую чаргу на рынкі, канечне, глобальнага поўдня, так званага. Вялікія спадзевы на Аман цяпер мае Расія. З суседніх аб'яднаных эміратаў туды перасоўваецца расійскі бізнес. Усё, што звязана з абыходам санкцый, у гэтым кантэксце тычыцца і сучаснай Беларусі, кажа эксперт. Таму інтарэсы Лукашэнкі тут нашмат шырэйшыя, чым просты гандаль. Так, а я нагадываю, что вы глядите программу «Просвет». С вами Сергей Пелеса и со мной в студии мой коллега Дмитрий Мицкевич со своей рубрикой «Линия фронту». Да, сапраўды цікавыя навіны, і перанесемся зноў у Беларусь, паколькі там распачалася міжнародная выстава абарончай прамысловасці «Мілекс-2025». У мерапрыемстве прымаюць удзел больш за 90 арганізацый абарончага сектару эканомікі. Свае экспазіцыі прэзентуюць больш за 150 кампаній з Беларусі і 5 краінаў свету – Расіі, Кітаю, Ірану, Пакістану і Індыі. Колькасць прадстаўленых вытворцаў ужо ў 1,5 разы большая, чым у 2023 годзе. Але геаграфія ўдзельнікаў выставы застаецца на тым жа ўзроўні. Хоць нагадаю, што яшчэ ў 2019 годзе яна была шырэйшая ўдвая. Кампаніі з 10 замежных краінаў паказвалі сваю прадукцыю. Тая ж тэндэнцыя назіраецца і з афіцыйнымі дэлегацыямі. Гэтак у рамках выставы міністр Хрэнін правёў сустрэчы з прадстаўнікамі ўсяго 3 дэлегацый – Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў, Зімбабве і АДКБ. Аднак не абмінуў магчымасці выступіць з ужо прывычнай рыторыкай.
Мы понимаем, что сегодняшняя обстановка, которая сложилась вокруг союзного государства Беларуси и России, напряженная. Руководство Европы и соседних с нами стран демонстрирует агрессивность. Они не хотят менять свою риторику и применяют те формы, которые совершенно не способствуют дальнейшему миру и сближению отношений. Санкции — это возможности. Нам удалось эти возможности использовать. Цифры говорят о том, что мы не стоим на месте, мы не просели, а наоборот, движемся вперед. Паўтарэнне расійскіх баек пра агрэсіўную Еўропу вуснамі лукашысцкіх чыноўнікаў ужо нікога не здзіўляе, а заява пра санкцыі на фоне геаграфіі самой выставы «Мілекс 2025» якраз вельмі добра падкрэслівае, куды рухаецца беларускі ВПК. Гэтак прадстаўнікі Міністэрства абароны Лукашэнкі ў рамках выставы правялі сустрэчы з дэлегацыямі расійскіх Уралвагонзаводу і Тульскага збройнага заводу, з якімі падпісалі кантракты на пастаўку, рамонт і абслугоўванне узбраенняў, а таксама пастаўку боепрыпасаў. Дэталі дамоваў не разгалошваюцца, але звычайна пра нешта маштабнае для так званых узброеных сілаў Рэспублікі Беларусь паведамляюць адразу. І вот галоўнай беларускай распрацоўкай, прадэманстраванай на выставе, з'яўляецца зенітна-ракетны комплекс БУК-МБ-2К з першай беларускай кіруемай зенітнай ракетай. Вось яны прадстаўляюць, нібыта, першыню яны такога дасягнулі, і падобна гэта тая самая супраца з Кітаем, пра якую мы размаўлялі. Атрымалі, падобна, ўрэшце, яны ад кітайцаў магчымасці, тэхналогіі для беларускай ракетнай школы. Дмітрий, чому так мало тих заміжних делегацій? Емірати, Зімбабве і фактично АДКБ. Все. Чому так? І гэта сапраўды паказвае той узровень, на якім зараз гэтая выстава знаходзіцца. Што калі раней там была нейкая магчымасць сябе паказаць і штосьці паглядзець, бо я спецыяльна глянуў, у 2019 годзе гэтых дэлегацый было 35. Замежных дэлегацый рознага ўзроўня, якія там наведвалі гэтую выставу і праводзілі сустрэчы з чыноўнікамі рэжыму Лукашэнкі. А цяпер гэта значыць тое, што, в прынцыпе, так а што з імі сустракацца? Таму што все магчымыя рэчы можна набыць там праз у расейцаў. Беларускі ВПК працуе збольшага на Расею. То бок пастаўкі ўсе ў Беларусь. Што важна, все пастаўкі ў Беларусь 100% паставак узбраенняў з Расійскай Федэрацыі. І таму, па сутнасці, прадаць рэжыму Лукашэнкі штосьці ў таких умовах зараз ужо вельмі складана. Так, тым больш, што мы бачым, што Лукашенко практычна не інвестуе ў беларускія войскі. Парадаксальна, в той же самы час, пакуль ён сам і Хрянін заяўляюць пра то, што Захад агрэсіўна рыхтуецца нападаць на Беларусь, а войска яны не развіваюць. Дмітрий, вялікі дзякуй табе за твою рубрику. Дзякуй вялікі. А мы переходим до апошняга сюжета про Святлану Тихановскую, якая сустрэлася з прэзідэнтамі Францыі, Украіны, Турцыі, прэм'ер-міністрамі Польшчы, Словаччыны, а нават Арменіі. І гэта толькі пачатак спісу еўрапейскіх лідараў, з якімі дэмакратычная лідарка змагла перамовіцца на палях саміту еўрапейскай палітычнай супольнасці, які прайшоў у Албаніі. Але што ад гэтых сустрэчаў з самым беларусам? Ды ці можна гэта лічыць поспехам? Віталь Бабін. Запрасілі як законна абраную кіраўніцу еўрапейскай дзяржавы. Святлана Тихановская ўзяла ўдзел у 6-м саміце еўрапейскай палітычнай супольнасці ў сталіцы Албаніі, Тыране, дзе цягам дня паспела сустрэцца з 19 ключавымі еўрапейскімі лідарамі. Я асобна ўздымала пытанне палітвязняў. Прасіла лідараў падтрымаць канкрэтныя крокі дзеля іх вызвалення. Гаварылі і пра падтрымку беларускага грамадства. Мой аргумент тут просты. Чым больш Еўропы ў Беларусі, тым менш месца для дыктатуры. Сярод тых, з кім Тихановская сустрэлася ўпершыню, прэм'ер Словаччыны Роберт Фіцо, вядомы сваёй прыхільнасцю да Масквы, а таксама прэзідэнт Турцыі Раджэп Таіп Эрдаган, які прыбыў у Тырану адразу пасля перамоў у Анкары з Уладзімірам Зяленскім. Апошні таксама прывітаў Тихановскую ды паспеў з ёй коротка паразмаўляць. Як адзначае ейны дарадца Дзеніс Кучынскі, Тихановская выказала прэзідэнту Украіны словы падтрымання і салідарнасці ад імя беларускага народу. Такія сустрэчы на палях, іх не трэба недооцэньваць, яны маюць велізарнае значэнне. Не першым разам прысутнічаю на такіх форумах, могу сказаць, што это абсолютно нармальная практыка. І так робяць практычна усе лідары дзяржаваў. Вось. І зноў-такі з практыкі шкода, што менавіта такія сустрэчы на палях могуць мець вырашальнае значэнне. Наладжваць замежныя кантакты – добрая справа для любога палітыка. Аднак ці можна ўсяго за некалькі хвілінаў, а то і секундаў данесці палітычным лідарам сваю пазіцыю ды развязаць нейкія сур'ёзныя праблемы? Не думаю, што вось такія кароткія сустрэчы на нагах
даюць некі такі вялізны і непасрэдны палітычны эфект. Хутчэй гэта эфект такі апасрэдаваны, доўгатэрміновы, і не варта чакаць, што вынікі будуць наўпрост. Сярод тых, з кім Ціхановская мела сустрэчы ў Албаніі, новы канцлер Нямецчыны Фрыдрых Мерц, прэм'ер Вялікай Брытаніі Кір Стармер, старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен, генсек НАТО Марк Руте, кіраўнік Арменіі Нікол Пашынян ды іншыя лідары. Такія сустрэчы і такі форумы маюць і практычнае значэнне, бо калі мы вяртаем Беларусь да Еўропы, гэта дапамагае для таго, каб беларусы, напрыклад, унутры краіны мелі магчымасць працягваць кантакты з Еўропай, мелі магчымасць атрымоўваць візы, вандраваць, а тых, хто за мяжой, мелі б магчымасць атрымоўваць все патрэбныя дакументы, падтрымку, стажыроўкі. Супадзенне ці не, але неўзабаве пасля таго, як Ціхановская вярнулася з форуму ў Албаніі, Еўразвяз прыняў рашэнне скараціць дыпламатычныя прадстаўніцтвы еўрапейскіх краінаў, у тым ліку ў Беларусі. Што праўда, згортванне іх, гэтых дыпламатычных стасункаў з Захадам, пачалося яшчэ ў 2020-м з ініцыятывы самога Лукашэнкі. Дорогие сябры, гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Для вас працавалі я, Сергей Пеляса, і ўся каманда нашай праграмы. Бывайце і трымайцеся.